15 ліпеня 1410 года паблізу ад мястэчка Грунвальд польска-літвінскія войскі разграмілі армію Тэўтонскага ордэна. У гэты час старажытная дзяржава літвінаў дасягнула найбольшага росквіту. Межы вялікага княства працягнуліся ад Балтыйскага да Чорнага мора, а на некаторы час пад пратэкцыяй літвінаў апынулася і Чэхія. На думку даследчыкаў, Вітаўт пазнаёміўся з правадыром чэхаў Янам Жыжкай яшчэ на Грунвальдскім полі. Спачатку чэшскі полк пажадаў перайсці на бок немцаў, але потым застаўся разам з хавруснікамі. Тады яны яшчэ не ведалі, што гэты крок потым шмат чаго вырашыць у лёсе абодвух народаў. За год да гэтага папа рымскі выдаў буллу супраць чэшскага прапаведніка Яна Гуса. Аднак яго падтрымалі мясцовыя ўлады. У 1411 годзе Гуса упершыню назвалі еретыком, а праз 4 гады яго спалілі. Гэта вызвала вялікае абурэнне ў чэхаў. Гусіцкі рух у Чэхіі меў моцна нацыянальнае вымярэнне. Як звычайна, у сярэднявеччы ўсе гэтыя рухі грамадскія яны адбываліся пад рэлігійнымі лозунгамі. Але ў гэтым выпадку гусіцкі рух можна расцэньваць як змаганне чэхаў супраць нямецкага панавання. Ян Гус выступаў за вяртанне царквы да першапачатковых хрысціянскіх каштоўнасцей. Напрыклад, ён негатыўна ставіўся да продажу індульгенцый і царкоўных пасад, адмаўляў неабходнасць сляпога падчынення святарам і ўладзе. Для свайго часу ідэі пражскага прапаведніка сталі рэвалюцыйнымі. Расправа над паслядоўнікамі Яна Гуса і фактычная залежнасць чэхаў ад святой рымскай імперыі прывялі да пражскага паўстання. Ян Жыжка штурмаў узяў ратушу і ўлада ў сталіцы перайшла да гусітаў. У хуткім часе Чэхія, якая знаходзілася пасярэдзіне каталіцкай Еўропы, аказалася ў ізаляцыі. І пры падтрымцы імператара святой рымскай імперыі супраць бунтуючай краіны быў сабраны першы арганізаваны крыжовы паход. У пошуку хавруснікаў чэхі звяртаюцца да Ягайлы і Вітаўта. Ягайла не пагадзіўся, але Вітаўта прапанова зацікавіла. Падтрымка гусітаў Вітаўтам ад самага пачатку была для яго вялікай контраверсіяй. Усё ж саюз манарха хрысціянскага з еретыкамі, якімі былі гусіты, у вачах хрысціянскай Еўропы мог вельмі моцна псаваць яго аўтарытэт, яго рэпутацыю. І даволі хутка становішча Вітаўта моцна ускладнілася, калі з аднаго боку імператар святой рымскай імперыі Жыгімонт Люксембургскі стварыў міжнародную кааліцыю супраць гусітаў, значыць і супраць іх саюзнікаў, гэта значыць супраць ВКЛ і Польшчы, а з другога боку новы каронны канцлер Збігнеў Лясніцкі змяніў палітыку, знешнюю палітыку кароны польскай і пайшоў на саюз са святой рымскай імперыяй. Чэхі прапанавалі Вітаўту карону, але той не мог пайсці супраць усяго каталіцкага свету і афіцыйна адмовіўся ад яе. Нягледзячы на гэта, ён паслаў у Прагу свайго пляменніка Жыгімонта Корбутавіча. І Карыбут 7 гадоў прысутнічаў на палітычнай арэне Чэхіі як вельмі актыўны дзеяч. У час побыту ў Празе ў Нацыянальнай бібліятэкі Чэхіі я быў здзіўлены колькасцю літаратуры, прысвечанай побыту Карыбута ў Чэхіі. Адносіны пражанаў з Карыбутам, яго дзеянні з рознымі крыламі гусіцкага руху. Гэта быў вельмі моцны чыннік. І, натуральна, вось гэты эпізод гісторыі чэшска-беларускай, ён павінен быць у нас шырока прапагандаваны. Я думаю, што нават на падставе чэшскай гістарыяграфіі можна яе перакласці і зрабіць у Беларусі добрую папулярную кнігу пра беларускае чэшскае ваеннае сяброўства ў сярэднявеччы. Жыгімонт узяў штурмам замак Нэстаў у Маравіі, ды разаслаў адтуль грамату, дзе пісаў, што прыйшоў, каб кіраваць краінай і бараніць яе ад ворагаў. У траўні 1422 года Жыгімонт увайшоў у Прагу. Чэшскі сойм абвясціў яго каралеўскім намеснікам.
новы уладар краіны прысягнуў кіраваць згодна з хрысціянскім правам і божымі запаветамі. Сам Жыжка назваў Вітаўта каралём, а яго намесніка братам. Жыгімон Корбутавіч карыстаўся вялікай павагай чэхаў, але ўнутры руху гусітаў ужо пачаўся раскол. Радыкальная партыя табарытаў пачала ў Празе паўстанне. У той жа час пашырыўся ціскі на Вітаўта. Усё гэта прывяло да таго, што ён адазваў Жыгімонта дамой. Але на гэтым удзел беларусаў, літоўцаў і палякаў у гусіцкіх войнах не скончыўся. У 1424 годзе Жыгімонт разам з часткай сваёй дружыны таемна вярнуўся ў Прагу і ў хуткім часе самастойна каранаваўся. На кароткі час Жыгімонт сумеў часткова кансалідаваць дзяржаву. У выніку, каля Усці, быў разгромлены чарговы крыжовы паход. Беларускія жаўнеры, многія з якіх прынялі гусіцкую веру, ваявалі поплеч з чэхамі больш за 10 гадоў. Разам з гусітамі яны разбілі 5 выпраў Святой Рымскай імперыі. Натуральна, чэхі шукалі саюзнікаў сярод ворагаў немцаў. І тое, што яны звярнуліся да Ягайла і потым да Вітаўта па дапамогу, сведчыць пра тое, што гэтыя дзяржавы ўважаліся моцнымі ў сярэднеўсходняй Еўропе. І згадзіўшыся прыняць чэшскую карону, выслаўшы войскі, туды і ўмяшаўшыся ва ўнутраную палітыку чэхаў, у іх змаганне з немцамі, Вітаўт вывеў Літву на арэну вялікай міжнароднай палітыкі. У 30-х гадах 15-го стагоддзя пасля смерці Вітаўта у Вялікім княстве пачалася грамадзянская вайна. Адначасова зноў абастрыліся адносіны паміж рознымі групоўкамі гусітаў. Жыгімон быў вымушаны пакінуць спадзяванне на карону, але яго імя было назаўсёды ўпісана ў гісторыю Чэхіі.